Працягваем выпуск. Сёння ў Гомелі абмеркавалі эфектыўнасць мер па супрацьдзеянні карупцыі. Зарэгістраваныя факты, калі адказныя асобы парушаюць заканадаўства на працягу значнага часу. Найбольш распаўсюджанае карупцыйнае злачынства – атрыманне хабару. У мінулым годзе карупцыйныя злачынствы рэгістраваліся ва ўсіх асноўных галінах эканомікі. Аднак найбольшая колькасць правапарушэнняў адзначаецца ў сферах гандлю і грамадскага харчавання, транспарту і дзяржаўнага кіравання. Причым, калі ў гандлі гэта ў першую чаргу крадзяжы з выкарыстаннем службовага становішча, то ў органах дзяржаўнага кіравання хабар. Апрача таго, пракуратура Гомеля звяртае ўвагу на парушэнні пры ажыццяўленні знешнегандлёвых аперацый. Як вынік, на пачатак кастрычніка мінулага года сума пратэрмінаванай запазычанасці арганізацыі горада перавышала больш як 110 мільёнаў рублёў. На думку праваахоўніка, устаноўчы ўплыў на сітуацыю можа аказаць актывізацыя деятельности комиссии по супрадзенні коррупции. Слежение коррупционных рисков, скажем так, чтобы было очень некомфортно, скажем так, совершать правонарушения. К сожалению, есть такие факты, которые мы выявляем, когда преступления носят системный характер и длительный период времени. И при должном контроле за работой этих служб они могли быть своевременно пресечены, и, соответственно, не было причины такого существенного ущерба.